Нарэшце, прыемныя навіны пра надвор'е. У масавы ДТЗ ў Менску трапіў нават трамвай, пад Лагойскам лесавоз зляцеў з моста. У Беларусі рыхтуюць радыкальныя змены для пахавальнага бізнесу, а Расія абмежавала ўвоз беларускага мяса і сыру. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Маштабная ДТЗ ў цэнтры сталіцы праз віну кіроўцы бяспраўніцы. Напярэдадні ўвечары на скрыжаванні праспектаў Незалежнасці і Машэрава 54-гадовая жанчына за стырном Тойоты праігнаравала чырвоны сігнал святлафора і выехала на скрыжаванне. Там яна сутыкнулася з аўтамабілямі «Інфініці» і «БМВ», які ад магутнага удару адкінула на трамвай, што стаяў побач. Выявілася, што парушальніца наогул не мела права садзіцца за стырно. Раней яе ўжо пазбавілі пасведчання кіроўцы заезду ў нецвярозым стане. Гэтым разам медычны агляд паказаў, што ўсе ўдзельнікі дарожна-транспартавага здарэння былі цвярозыя. На шчасце, пацярпела толькі тэхніка. Паўторнае кіраванне транспартам без правоў цягне за сабой крымінальную адказнасць. Нібы ў экшн-фільме. Напярэдадні на трасе М1 каля Дзяржынску падчас руху загарэўся легкавік. Паводле словаў відавочцаў, спачатку з-пад ніша машыны пайшоў густы дым, а пасля раздаўся выбух і з'явілася яркае чырвонае полымя. Кіроўцы спадарожных аўтаў імгненна спыніліся на ўзбочыне і кінуліся на дапамогу з вогнетушыльнікамі. На шчасце, паўторнага ўзгарання не адбылося і ніхто не пацярпеў. Два чалавекі, якія былі ў салоне, нават не адразу зразумелі, што здарылася, адчуўшы толькі моцны удар. У выніку інцыдэнту легкавіка цалкам аплавіўся тыльны бампер, а на асфальце застаўся доўгі чорны след. Тэхнічная прычына здарэння высвятляецца. А сёння раніцу пад Лагойскам фактычна адбыўся сцэнар фільму «Пункт прызначэння». З пуцяпровада на ніжнюю дарогу зляцеў прычэп, гружаны бярвёнамі. Здарэнне адбылося каля 7 гадзіны на выездзе ў бок Гайны. Паводле ДАІ у фуры «Вольва» падчас руху лопнула кола. Прычэп адарваўся ад цягача, пратараніў агароджу і рухнуў уніз на трасу Р-66. Сам аўтамабіль застаўся на магістралі М3. На шчасце, у інцыдэнце ніхто не пацярпеў. Пашкоджанне атрымалі толькі агароджа і сам прычэп. Сёлета ў Менску цалкам абновіць асвятленне на праспекце Незалежнасці і Менскай кальцавой аўтадарозе. Як паведамілі ў прадпрыемстве «Менгарсвятло», каля 12 тысяч старых ліхтароў заменяць на сучасныя светладыёды, што дазволіць скараціць спажыванне электраэнергіі на 40%. Маштабнае абнаўленне чакае і гарадскую ілюмінацыю. Новае архітэктурнае падсвятленне ўпрыгожыць уезды ў горад, вуліцы Арлоўскую і Прытыцкага, а таксама ўваходы ў Лошыцкі парк і Александраўскі сквер. Кіраўніцтва Менгарвыканкаму падкрэслівае, яркімі і бяспечнымі павінны зрабіцца не толькі цэнтральныя праспекты, але і двары ды падыходы да школаў ува ўсіх мікрараёнах сталіцы. У нашай краіне рыхтуюцца маштабныя змены ў сферы рытуальных паслугаў. Адпаведны праект указу ўжо на ўзгадненне ўладаў. Рэформа павінна нібыта цалкам ачысціць рынак ад шэрых схемаў і абараніць правы грамадзянаў. З пераліку пастаўнікоў паслугаў плануюць выдаліць індывідуальных прадпрымальнікаў, абавязаўшы іх перайсці ў статус юрыдычных асобаў з поўнай справаздачнасцю. Пад строгі санкантроль трапіць спецтранспарт. Перавозіць целы можна будзе толькі паводле адмысловых дазволаў, што пакладзе канец выкарыстанню аўтамабіляў, саматужна пераробленых пад катафалкі. Санітарную і касметычную падрыхтоўку памерлых забароняць праводзіць у гаражах ці мікрааўтобусах, толькі ў абсталяваных моргах. Каб уратаваць сваякоў у стане шоку ад фінансавых пастак, дзяржава будзе аўтаматычна прапаноўваць бясплатны гарантаваны мінімум. Пагатоў, што дапамога на пахаванне цяпер складае каля 3000 рублёў. Разлікі з прыватнымі агенцтвамі беспасярэдня ў дзень пахавання плануюць забараніць, а МУС ужо жорстка карае за зліў базаў звестак памерлых рытуальнікам. Расія часова забараніла пастаўкі прадукцыі 3 беларускіх вытворцаў, і яшчэ 7 прадпрыемстваў узяла пад узмоцнены кантроль. Пад абмежаванне трапілі мяса птушкі з кідзельскай птушафабрыкі і каўбасы брэнду «Данапрыз». Там паўторна выявілі кішачную палачку. У сваю чаргу ў папулярных сырах тураўскага малочнага камбінату знайшлі аміна-антыпірын. Першасныя парушэнні зафіксаваныя таксама ў прадукцыі менскага і гарадзенскага мясакамбінатаў, агаркамбінату «Дзяржынскі» і «Сноў». Тавары, адгружаныя да 14 ліпеня, уключна, пакуль прымаюцца Расіяй у звычайным рэжыме. Эксперты нагадваюць, што такія ветэрынарныя захады Масква традыцыйна выкарыстоўвае для эканамічнага падтрымання ўласных вытворцаў.
У Менску спатрэбілася ўмяшанне пракуратуры, каб 64 работнікі прыватнага медычнага цэнтру змаглі атрымаць свой законны заробак за травень. Кіраўніцтва установы груба парушыла працоўны кодэкс, цалкам праігнараваўшы дні афіцыйных выплатаў, як авансу 28 дня месяца, гэтак і асноўнага разліку 15-га. Пасля пракурорскага правярання кіраўніку медцэнтру вынеслі афіцыйны наказ з патрабаваннем неадкладна зліквідаваць парушэнне. Фінансавыя правы медыкаў былі адноўленыя. Персаналу цалкам выплацілі затрыманыя грошы на агульную суму больш за 176 тысячаў рублёў. Міністэрства фінансаў ЗША ўвяло жорсткія санкцыі супраць беларуса Яўгена Сілаева і украінца Дмітрыя Рашэўскага за датычнасць да маштабных кібератакаў. Цяпер іхныя актывы замарожаныя. Уезд у краіну закрыты, а амерыканскаму бізнесу забаронена мець з імі любыя дачыненні. Паводле Вашынгтону фігуранты забяспечвалі інфраструктуру для вірусаў-вымагальнікаў, якія атакавалі амерыканскія больніцы, фінансавыя кампаніі і муніцыпалітэты. Страты ад іхнай дзейнасці ацэньваюць у мільярды долараў. Беларусь Сілаеў распрацоўваў праграмы шыфравання, што маскавалі шкодны софт пад бяспечныя файлы. Нагадаем, у траўні ФБР супольна з еўрапейскімі спецслужбамі ўжо зліквідавалі іхны асноўны хакерскі інтэрнэт-сервіс. У Менску вынесены прысуд расійскаму тыктокеру Сергею Тимофееву. За жорсткае збіццё Менчука на вуліцы Зыбіцкай суд прызначыў яму 5,5 гадоў зняволення. Канфлікт адбыўся ў сакавіку. Блогер, які займаўся боксам, адным ударам адправіў суразмоўцу ў накаут. Пацярпелы 29-гадовы Андрэй Степанчук атрымаў цяжкую траўму мозгу і дагэтуль застаецца ў коме. Дзяўчына асуджанага, блогерка Анечка, заявіла, што выплаціла сям'і каля 60 тысячаў долараў на лячэнне, але абвінаваціла іх у вымаганні кватэры. Самі ж блізкія Менчука цяпер збіраюць у соцсетках больш за 300 тысячаў еўраў на складаную рэабілітацыю. Вядомую грамадскую актывістку Ніну Багінскую зноў затрымалі на вуліцы ў Менску. Сілавікі без тлумачэння прычынаў правялі агляд асабістых рэчаў жанчыны і забралі з сумкі кнігу, якую адмовіліся вяртаць. Гэтым разам абышлося без дастаўкі актывісткі ў пастарунак міліцыі. Нагадаем, Багінская застаецца пад прэвентыўным наглядам пасля леташняга суда, нібыта за неаднаразовае парушэнне закону аб масавых мерапрыемствах. За актыўную пазіцыю прынцыповую нявыплату штрафу у жанчыны раней ужо адабралі лецішча, вылічваюць палову і без таго малой пенсіі, а таксама праз суд забаранілі карыстацца мабільнай сувяззю і інтэрнэтам. Цяпер пад увагу міліцыі трапіла і літаратура ў ейных руках. Першая ракетка свету Арына Сабаленко вярнулася ў Менск, дзе ўжо адкрыла новыя тэнісныя корты і правяла эксклюзіўны майстар-клас. Сустрэча з прыхільнікамі і аўтограф-сесія прайшлі на тэрыторыі ейнай роднай спартовай школы «Зімена» у завулку Казлова. На радзіму тэнісістка завітала разам з жаніхом, бразільскім бізнесоўцам Йоргіесам Франгулісам і любімым сабакам Эшам. Адметна, што ў сталіцу зорка прыбыла не звычайным рэгулярным рэйсам, а на раскошным прыватным бізнес-джэце «Гальфстрым-4». Гэта далёкамагістральны самалёт амерыканскай вытворчасці можа змясціць да 13 пасажыраў і здольны без дазапраўкі пераадолець больш за 7 тысяч кіламетраў. Лайнер эксплуатуецца турэцкай чартарнай авіякампаніяй «Плюрес Джет». Сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі на сераду 15 ліпеня. У дзённыя гадзіны на поўдні нашай краіны слупкі тэрмометраў падымуцца да 30-31 градуса. Надвор'е будзе з пераменнаю хмарнасцю і пераважна без ападкаў. Толькі ўначы і раніцу ў асобных раёнах чакаецца слабы туман. Вецер паўночны умераны да 9 метраў за секунду. Сухое і гарачае надвор'е захаваецца ў Беларусі як мінімум да канца працоўнага тыдня. У чацвер і пятніцу дажджоў таксама не прагназуецца, а ў дзённыя гадзіны паветра прагрэецца ад плюс 24 на паўночным усходзе да 32 градусаў на паўднёвым захадзе краіны. На гэтым я, Руслан Ігнатовіч, развітваюся з вамі. Стаўце лайкі і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.